Амаль на 20 гадоў па сэрцы беларускай зямлі пролегла дзяржаўная мяжа. Трагічныя падзеі не абышлі бокам і Гомельшчыну. Тэрыторыю Беларусі ў 1921 годзе Рыжскі дагавор падзяліў на ўсходнюю і заходнюю. На ўсходняй часткі нашай краіны была створана Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка, якая ўваходзіла ў склад СССР. Заходнія тэрыторыі Беларусі былі далучаны да Польшчы. У іх ліку і некалькі вёсак цяперашняга Жыткавіцкага раёна Гомельскай вобласці. У адносінах да беларусаў польскія ўлады праводзілі палітыку этнацыду. Яны не дазвалялі выкарыстоўваць беларускую мову, забаранялі беларускія школы. Адзінства захоўвае мінулае і адкрывае будучыню. Наша гісторыя – гэта і ёсць сувязь пакаленняў. У рамках 86-й гадавіны ўз'яднання Заходняй Беларусі і БССР ва ўстановах адукацыі прайшоў адзіны урок, накіраваны на фарміраванне ў вучняў паважлівага стаўлення да гістарычнага мінулага краіны. Разуменне сэнсу і значэння дзяржаўнага свята, важнасці адзінства беларускага народа для захавання моцнай і незалежнай дзяржавы.